все. Чё? Иди, Илья, иди. Поставьте, мы идем, все. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие братья и сестры, с радостью и вдячностью у святый день, у неделю, приходим на святую имшу, как отрымать от Бога наибольший дар Божьей любови у святой коммунии. Почуем сегодня в Слове Божьем, як Бог хочет накормить свой народ. Это посилок, який дає життя вічне, який дає силу на дорогу до вічного життя. Это Евхаристия. И тому с вдячностью принимаем удел у святой мши, как принять тело Христа. Нехай гэты удел допоможе нам узрастать у веры, у верности, как почувать, что Бог завсёды клопотится от нас, что мы не одни, идем на свете до святости. Будем в этой Евхаристии молиться за святой памяти Яна, просячи об дар вечного життя, а так само за Елизавету, которая сегодня отрымает сакрамент хросту, за ее батьков, хростных, за всю семью, которую так само вельми сердечно витаем. Нехай гэтая семейная урочистость допоможе вам атрымаць тую ласку хросту, дякаваць Пану Богу за дар веры и сапраўды молиться, падтрымліваць гэтае дзіця, каб яно узрастало в годах, у мудрости и у ласцы Пана Бога. Как мы годно приняли удел в этом святым споткании, на початку Бога щиро перепросим за наши слабости, грехи и провины. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занятпанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Дай
Всемогутный, вечный Боже, навученный я Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни у наших сердцах дух Твоего сыновства, как мы могли отримать обяцанную спадщину, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Володарства. У тыя дні пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі, і прыйшоўшы сеў пад адным з кустоў ядлоўцу і прасіў смерці сабе. І сказаў: «Хопіць ужо, пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Ён з'еў і выпіў і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога перад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў. І, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начей да Божай гары Гораб. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде гонориться душа моя, нехай чують гэта покорные и нехай веселятся. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Узвеличивай Пана со мной, будем узвышать имя Его разом. Я шукав Пана, и Он почув мяне, и от усіх погрозов вызволил
гляньте на яго і просвятліцеся, і твары ваші не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Палажуйце і уважце, які добры Господь. Анёл пана оберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Палажуйце і уважце, які добры Господь. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцев. Брати, не зневажайте Святого Духа Божого, яким вы запечатаны на день откупления. Усякая горечь и раздражнение, и гнев, и крик, и блюзнерство, нехай будут выдалены от вас разом с усякою злостью. Вы ж будьте один до одного лагодными, милосердными, даруйте один одному, яки Бог у Христе даровал вам. Дык вось, наследуйте Бога, як дети умилованные, и поступайте в любови, яки Христос полюбил нас, и отдал себе за нас, як дар и ахвяру Богу на приемный пах. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я хлеб живий, який сышоў з неба, кажа пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. U той час абурыліся на Езуса юдэі за тое, што ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба». І казалі: «Ці не Езус гэта, сын Юзафа? Бацьку якога і маці мы ведаем. Як жа ён кажа: я сышоў з неба?» Езус сказаў яму адказ: «Не абурайцеся між сабою. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго. І я ўваскрашу яго ў апошні дзень». У прарокаў напісана: «Усе будуць навучаны Богам». Кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. Гэта не значыць, што хтосьці бачыў Айца. Толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я ёсць хлеб жыцця. Айцы вашы елі манну ў пустыні і памерлі, а гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто есць яго, не памёр. А я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна, а хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. Гэта слова Пана. Я хлеб жывы, які сышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці гэты хлеб, будзе жыць вечна.
Дорогие братья и сестры, черговый раз мы чуем евхаристичную мову Єсуса Христа, який пригадує нам про сенс прийняття Святої Комунії. Перше читання, но вельми моцно завжди зв'язано з текстом Євангелія, показує нам пророка Іллю, который згубил надію, который не має силы, который хоче одного: «Хопіть уже, пані, возьми моє життя, бо я не лепший за моих продков». Живе в тяжкие часы, коли усе отступились от Бога, а он один и вызначенный Богом, как показать, что Бог есть, что Бог дейничает, что Бог больше за тих идолов, яким поклоняется святый народ. Бог приходит с допомогой. В эту наибольш складанную, трагичную, безнадейную по-людскую ситуацию уваходит Бог своим даром. Вось анёл докрануўся до его и сказал ему: «Устань и ешь». Ілля глянуў, и вось каля ягонай головы была печаная оладка и дзбан воды. Бог хоча накормить тех людей, которых выбирает, которым дае вельми конкретное задание, не покидая их самих. Иисус Христос так само у Евангелии сегодня припоминает нам, что Он хлеб, який сышоў з неба. Это незвычайный хлеб, незвычайный по силам. Для кожного з нас у різних ситуаціях життя, коли так як Ілля, можемо відчути таку самоту, що я сам. У своїм житті так само віри християнським іду, змагаюся, не завжди перемагаю, але вже не маю сили. І часами вже нічого не хочеться. Конець. Хопіть уже, пані. Це той момент, коли особливо треба нам відчути і зрозуміти, що Бог нас не покидає. Бог дає нам себе менавіта у Святой Комунії. Ці маю у себе такое жаданне, такое імкненне. Каб у гэтую хвіліну то, што мы спявалі ў псальме, пакаштаваць і ўбачыць, які добры Бог. Бог са мною. Бог не толькі дае мне дарогу, дае мне хрост, гэта пачатак дарогі, і кажа: ідзі да неба. Калі зможаш, дойдзеш, супер, файна, я цябе там чакаю. Бог той, который ідзе разам з намі. І Он дае нам пасілак, дае нам Єсуса Христа. Ад нас залежыць, як часта і глыбока мы адкрыем свае сэрцы, каб прыняць гэты Божы хлеб і каб жыць Божай ласкай. Тады наше жыццё не то, што перастане быць поўным цяжкасцей, клопатаў, крыжоў, яно будзе, але ў гэтым усім будзем мець сілу. Сіла не ад мяне, але сіла ад Бога. Другое читание показывает нам той способ життя, яким мы повинны характеризоваться в сегодняшнем свете, особливо, коли приймаем Святую Комунию. Не зневажайте Святого Духа Божьего. Святая Комуния – это полнота Божьей любви, полнота Божьего Духа, яким мы наполняемся, коли мы принимаем Бога. Навошта все это? Иисус Христос вучить нас. Наследуйте Бога, як дети умилованные, у полноте любові, так як Христос нас полюбив. Маем свядомасць, што наша штодзённасць – гэта горыч, раздражненне, гнеў, крык, блюзнерствы і яшчэ іншыя сітуацыі. Ведаем, што так не павінна быць. Вычуваем гэта, як гэта змяніць, перш за ўсё ў сабе. Прымай Святую Комунію. Тады мы зможам у сваім жыцці выканаць тое, што кажа нам Святое Пісанне. Будьте один до одного лагодными, милосердными. Даруйте один одному, як и Бог у Христе даровал вам. Это той особливый христианский стиль життя, якого мы вучимся. Тады, коли принимаем Святую Комунию, Бог нам допомагает перемагаць гэтую горыч, раздражнение, гнев, крик и наполняя сердца лагодностью, милосердностью, доброзычливостью. Дорогие браты и сестры, нехай сённяшняе слово, якое мы чуем да кожнага з нас: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна». Гэтыя словы мы паўтараем у літургіі слова, калі удзельнічаем у пахаваннях. Калі мы жагнаемся з нашымі, развітваемся з нашымі братамі і сёстрамі і прыгадваем гэтыя словы, молімся аб вечнае жыццё. Чаму? Таму што за жыцця гэтага зямнога люди принимали хлеб живым. А Бог верный в своему слову. Коли так Бог кажа, и Он это выканает. Я хлеб,
Хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. Няхай кожны ўдзел у Эўхарыстыі будзе для нас нагодаю, каб зразумець гэтую праўду, адкрыць сваё сэрца і дазволіць, каб Бог мяне накарміў сабою, любоўю сваёю, ласкаю, міласэрнасцю. І толькі дзякуючы гэтай сіле мы зможам перадолець нашыя жыццёвыя цяжкасці і сапраўды з надзеяй дайсці да вечнага жыцця ў небе. Аднак патрэбны будзе нам чалавечак, можа бабушка таксама дзяржаць, вы ўсе сядзіце, калі ласка, дарагія бацькі, хросны, вы устаньце. Дарагія бацькі, скажыце, якое імя вы выбралі для вашага дзіцяці? Елізавета. Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Елізаветы? Аб хросце. Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прынимаеце на сябе абавязак выхоўваць яе ў веры, каб захоўваючы Божыя запаведзі вашае дзіця любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, дарагія хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязкі? Вельмі добра. Дарагая Елізавета, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць твае бацькі і хросныя. Пакліканыя панам, як каралеўскае святарства, святы люд і народ, ім абраны, просім усімагутнага Бога быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хросту, для яго бацькоў, хросных і для ўсіх нас тут ахрышчаных. Молімся, каб праз хрост ты далучыў гэтае дзіця да твайго касцёла. Цябе просім, молімся, каб гэтае дзіця, прыняўшы на сябе знак крыжа, на ўсіх шляхах свайго жыцця адкрыта вызнавала Хрыста, Сына Божага. Цябе просім, молімся, каб пахаванае з Хрыстом праз хрост, яно стала удзельнікам яго смерці і ўваскрасення. Цябе просім, молімся, каб гэтае дзіця, навучанае словам і прыкладам бацькоў і хросных, узрастала ў ласцы, як жывы член касцёла. Цябе просім, молімся, каб ва ўсіх тут прысутных добры Бог аднавіў ласку сакраменту хросту. Цябе просім, молімся, каб усе вучні Хрыста, якія праз хрост сталі адным целам, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім, святая Марыя, Маці Божая, моліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, моліся за нас. Святы Юзефе, моліся за нас. Святыя Пётра і Паўле, моліся за нас. Святая Елізавета, моліся за нас. Усе святыя Божыя, моліся за нас. Цяпер прачытаю малітву экзарцызму. Гэта малітва і ўскладанне рук, праз якое касцёл пазбаўляе дзіця граху першароднага. Пане Божа ўсемагутны, Ты паслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека зняволенага грахом адарыць свабодай тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе, моцаю мукі і ўваскрасення твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на жыццёвым шляху. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паўстанем цяпер. Дарагія браты і сёстры, вы ведаеце, што праз таямніцу вады Бог адарыў вернікаў паўнатою свайго жыцця. Таму скіруем да яго нашыя думкі і аднадушна молімся, каб з гэтай крыніцы ён пажадаў праліць сваю ласку на гэтае выбранае дзіця. Благаслаўлёны Ты, Божа, Ойча ўсемагутны,
Бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Молімся разам, благословленный Ты, Божа, цяпер і навеки. Благословленный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословленный Ты, Божа, одинародный Сыне Езу Христа. Бо з Твайго боку пролилася вода и кроў, каб со смерти воскресения народился Твой костёл. Благословленный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословленный Ты, Боже, Духу Святым, бо Ты намастил Христа, охрещенного у воде Иордану, как усе мы были охрещенные у Тебе. Благословленный Ты, Боже, теперь и навеки. Май ласку благословить теперь эту воду, как охрещенная ею слуга Твоя Елизавета, якую Ты у веры костела покликал до крыницы одраджения, мела життя вечное, праз Христа, Пана нашего. Дорогие батьки и хростные, праз сакрамент хросту, принесенное вами дитя, отрымая як дар Божей любови новое життя з воды и з Духа Святого. Старайтесь выховывать у веры Его дар, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіруючыся вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнаеце веру ў Езуса Хрыста. Бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаюся кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў воскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта нашая вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Елизавета прыняла сакрамент хросту у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вами толькі што вызналі? Елизавета, я Тебе хрещу у имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Усемагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаная да Яго народа, прабывала ў Христе святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Аминь. Елизавета сталася новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для Цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясе яе незабруджаным у жыццё вечнае. І цяпер мама хростная, так як бы адзявае гэтае белае адзенне.
возьмите свечку и запалите свечку от этой великой свечки. Примите святло Христа. Вам, дорогие бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіцё святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ўсе, ахрышчаныя ў Хрыста, апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Сядайце, калі ласка. Номер 195. Браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Божа, прими ласкаво дары, яким Ты сам уделил Костелу, и своею моцею перемени их у сохраны, яки дає нам збавлення, раз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Голос в серці. Узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, рассада на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, рассада на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня
Калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и шагаем Твоего преступления. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годным стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконав его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзафом и усім духовенством. Памятай про слугу Твоего Яна, якого Ты покликал до себе з гэтага свету. Дозволь яму, які стал праз хрост подобным у смерти до Твоего Сына, так само удельничать у яго воскресении. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули у надеи на воскрешение, и про усіх, хто у Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. И дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзафом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Табе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Гэтае новоохрещенное дитя будет Бога называть своим Айцом. Тому об Его имя молимся, як нас научил Иисус Христос. Хлеба нашего
ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на віки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету. Номер 342.
Молимся. Боже наш Отче, яхай уделу святой коммунии дасть нам збавление и умацує нас у святле Твоей правды, праз Христа, Пана нашего. Послухайте об'яви, будь ласка. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву. Дякуємо усім, хто допомагає у нашій каплиці, хто прибирає каплицю, всіх, хто хлопочеться про квітки біля каплиці, хто допомагає принести воду, щоб в ці квітки полить. Так само за всіляку оказану допомогу, за складені ахвярування, так само ахвярування складені на потреби будови нашого костьола. У літургії на цьому тижні наступні святи. У середу 14-го успомин святого Максимилиана Марии Кольбы, презбитера и мученика. Это так само такий один из опекунов нашей парафии. Сердечно запрошаем на набожество. О 18:30 будет набожество перед вечоровой святой имшой, а после имши будет можливість ушанования реликвии святого Максимилиана. У четвер урочистость у небовзяття Найсвятейшей Панны Марии. У гэты дзень імша святая будзе о 12 і о 19. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую імшу можна запісаць у сшытку, а у кожную сераду молімся да святого Юзефа, асабліва дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Ад 26 до 30 жніўня запрашаем дзяцей і моладзь на канікулы з Богом. Як заўсёды перад распачаццем новага школьнага году хочам сабраць тут каля касцёла дзяцей і моладзь, каб мы пабылі разам, каб прыгадалі сабе, што ёсць касцёл, таксама каб збудавалі тую супольнасць. У нашай парафіі будуць таксама ўжо новыя сёстры, каб з гэтымі сёстрамі маглі яны пазнаёміцца, і таму сардэчна запрашаем, запрошваем да ўдзелу. Фармуляр да запісу дзяцей можна ўзяць у сакрыстыі, кошт 70 рублёў, запісы трываюць да 22 жніўня. Канікулы з Богом от 26 до 30 гэта неделя перед распачаццем школы. До 20 жніўня адбываецца рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Мінскі тэалагічны каледж імя святого Яна Хрысціцеля на новы навучальны год. Усе падрабязнасці можна знайсці на дошцы аб'яваў. Перадшлюбныя паведамленні. Да сакраменту шлюбу рыхтуюцца наступныя асобы. Максим Кулік 2001 году проживає у Мінську, вулиця Корольова, і Макляк Аліна 2001 году
живе ў Мінску па вуліцы Нёманскай. Вярціński Александр 2000 года живе ў Мінску па вуліцы Люцынскай, і Лістаркова Алёна 2003 года нараджэння живе ў Мінску па вуліцы Каменногорскай. Сібалас Артём 2000 года нараджэння живе ў Мінску па вуліцы Жыновіча, і Кашель Ганна 2003 года нараджэння живе ў Мінску таксама па вуліцы Жыновіча. Калі хто не ведаў аб якіхсьці перашкодах, абавязаны паведаміць свайго душпастара. Гэта ўсе аб'явы. Шановныя бацькі, хросны, вельмі сардэчна віншуем прыгожае свята сёння ў вашай сям'і. Разам з вами дзякуем за дар новага жыцця, сёння за дар веры, і жадаем вам, каб вы сапраўды былі добрымі прыкладамі, словам, малітваю сваёю для свайго, для сваіх дзяцей. Чи в гэтым, чи ў другім асяроддзі, дзе вы прабываеце, каб добры Бог благословіў, сілу даваў мудрасць і радасць, уцяшэнне з вашых дзетак. Дзякуем за вашу прысутнасць, таксама блізкім, родным, хто сёння прыходзіць разам з намі моліцца. Дзякуем за то, што прымаеце ўдзел у гэтым свяце. Нехай добры Бог благословляе. Сілы нам дае і мудрасць, каб мы заўсёды адчувалі Божую прысутнасць. У гэтай дарозе да неба мы ніколі не адны. Гэты знак крыжа у розных сітуацыях нехай дапамагае нам зразумець, што добры Бог заўсёды ідзе з намі. Примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на звуку душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 82. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь.
Пусть я, слуга панская, нехай не станется погоде Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светит. Нехай odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светит. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное нехай им светит. Нехай odpoczywają